Кардинал Казимир Свенток будет похоронен 25 июля в Пинске. Старейший действующий католический епископ мира скончался сегодня утром на 97-м году жизни. Траурная церемония начнется в полдень в кафедральном костеле во имя Успения Пресвятой Девы Марии. Там и будет похоронен иерарх. Минские католики смогут попрощаться с Казимиром Свентоком в субботу. Траурное богослужение пройдет в столичном архикафедральном костеле имени Пресвятой Девы Марии. Да я родился, тому мама говорила, что я родился счастливый человек. Мама уже мне шептала мне на ухо. И вышептала хорошо. Ад маці ён упершыню спазнаў сапраўдную крыніцу шчасця у веры. Польская каталічка. Праз дзесяцігоддзі і ёй і тысячам верніц бабуль ён паўдзячыць за захаванне хрысціянства, за перадачу добрых ісцін сваім дзецям, унукам, праўнукам. У часы ж, калі сам Свентак быў хлопчыкам, падлеткам, верніцкая эстафета пакаленняў была подзвігам. Цэрквы зачынялі, святароў знішчалі, боскае вытуручвалі са свядомасці. І Свентакам дасталася. Казіміру было ўсяго 3, калі сям'ю выслалі ў Сібір. У 20-е яны вярнуліся ў Беларусь, але крыж выпрабаванняў як лёг, так і застаўся на лёсе фаміліі. Юнак Казімір мужна і пераканана ўзяў яго на свае плечы і пранёс да 90-х, часу рэлігійнай адлігі. 19-гадовы выпускнік пінскай семінарыі праз паўгода ад пасвячэння арыштаваны за шпіянаж, прыгавораны да смяротнага пакарання, спазнаў турму, 10 гадоў лагераў. Пасля такіх выпрабаванняў ён, выхадзец з польскай шляхты, мог бы з'ехаць у Польшчу, але ж вярнуўся да вытокаў свайго служэння ў Пінск, дзе з 1954 і па апошні дзень пражыў, узышоў як святар і адслужыў Богу і людзям. Все мы должны жить не только для себя, а жить для людей. Яго любоў да людзей прасоўвалася далей за касцёльнай службай. Найбліжэйшы супрацоўнік папы, першы кардынал Беларусі, умеў быць простым, доступным человеком, шмат дапамагаў. Лично я знал его 10 лет, даже, пожалуй, и больше. И он всегда казался не просто пастырем по своей деятельности, пастырем по тем обязанностям, которые были на него возложены, но он был пастырем в человеческом плане. Он был личностью, которая относилась к каждому человеку, которого встречал на своем пути, как к дару Божьему. Аскетызм, закладзены абставінамі ў дзяцінстве, ён перанёс ва ўласны спосаб жыцця. Яго свядомы выбар жыць проста. Да апошняга дня самы высокапастаўлены святар Беларусі быў верным невялічкаму Пінску. Лідар каталіцкай царквы, з намаганняў якога ў Беларусі аднаўляліся, прыгажэлі касцёлы, сам жыў у звычайным доме і не акружаў сябе раскошай. Адзначаны найвышэйшай узнагародай святога прастола сведка веры, яго эмінэнцыя за галоўнае багацце лічыў боскую любоў. Мое счастье основное то, что я верю в Бога, и Бог он меня не забывает. Вот мое счастье. Певно, Бог дав йому довге життя, передбачив многое, бо у планах Бога кожен чоловік має своє завдання до виконання. В опошні місяці він особливо терпів, але так само і у терпінні він був моцним. Шчодра адмераны век чалавека-сімвала спыніўся на лічбе 96, але ў смутку па памершаму чалавеку ёсць светлы момант, які зразумелы кожнаму верніку. Адданы хрысціянін ідзе ў жыццё вечнае.